Смешныя, бязлітасныя і бездапаможныя жыхары закінутага ірландскага вострава Інішман размаўляюць па-ўкраінску на брэсцкай сцэне. Ровенскі абласны музычна-драматычны тэатр прывёз на Белую вежу сваё бачанне і адчуванне трагедыі і шчасця герояў п'есы культавага ірландскага драматурга Марціна Макдонаха. Дарэчы, афіцыйнае блаславенне на пастаноўку украінскі калектыў атрымаў ад самога аўтара. У них очень интересный внутренний мир, и мне кажется, они как пластически хорошо это все сделали, так и как бы все декорации, они очень красивые, гармонируют хорошо. Мне очень понравилась их игра, просто как вживую, как будто из жизни все играет. Мы вообще россияне. И у меня муж украинец, и вот благодаря, так скажем, Белой Веже, мы каждый год посещаем эту Белую Вежу, было очень приятно услышать украинский язык, потому что сейчас нет у нас, у россиян, такой возможности, как раньше, ездить на Украину к родственникам, а мы скучаем о языке украинском, поэтому было очень приятно послушать. Тіло моє бездихане так, але благородний і незламний ірландець. Просто ірландець. З чистим серцем, ясними помислами і гордим духом. Незламним ні віковим голодом, ні одвічними пригніченнями духом і незламним. Гісторыя пра калеку Білі, які імкнецца вырвацца з ланцуга бессэнсоўнага існавання і здольны на большае за іншых здаровых, нягледзячы на адсутнасць перакладу, кранае, здаецца, кожнага ў зале. А яшчэ гэта гісторыя пра тое, што няма толькі добрага і дрэннага. Кожны з тых, хто здаваўся цынічным, бязлітасным ці пустым, аказваецца здольным на вялікія ўчынкі. Ну а каханне, зразумела, перамагае і лекуе. Камедыя, драма і нават трылер, як толькі не называюць у прэсе гэтую п'есу, у выкананні ровенцаў зрывае ў Брэсце буру авацій. Саме головне в моєму герої – це бажання жити і любити. Самае галоўнае маім героі – гэта імкненне хлопчыка з фізічнымі недахопамі да ўсіх людскіх каштоўнасцяў, кахання жыцця, які заслугоўвае ўсё ў гэтым свеце. Вось гэта кіруе мною, каб людзі, якія былі ў зале, зразумелі, што калі калека гэта можа, то мы тым больш можам быць паспяховымі, прыгожымі, кахаць і быць шчаслівымі. І бути щасливими. Брест – это что-то такое уже для нас. Вот мы едем сюда как бы на испытание. Мы не всегда уверены, что нас ждет успех. Но вот мы любим эти испытания, поэтому мы сюда едем. Мы можем все говорить, что вот мы гении, и мне там все равно, что будут говорить критики. Во-первых, я вам скажу, что вот в Бресте всегда критика была объективной. Вот на мой взгляд. Нас не всегда хвалили. У вас всегда критики талантливые. Тэатр з Роўна на Белай вежы ў 4-й раз. Сёння яго кіраўнік, заслужаны артыст Украіны Уладзімір Пэтрыў, ужо разважае над тым, якую пастаноўку прывязе ў 5-й. Што азначае адначасова поспехі брэсцкага форуму і яго ровенскіх удзельнікаў. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».